Гэта здзіўляе, але ёсць і больш радыкальны спосаб, як пазбавіцца ад паразітаў. Так, значна больш радыкальны. Прыгатавались? Пагналі! Марскі слізень аболдзе, калі адчувае, што прыхварэў паразітамі, проста адкідае ўсё сваё цела. Так, гэта не монтаж. Вось галава, вось тушка, якая она была прымацована яшчэ хвіліну таму. Сердце, ныркі, кішачнік і палавыя органы, все гэта засталось в тушцы, у баку. Тады чым лікуецца гэтая бездомная галава? Фотасінтэзам, як расліна. Ды і частка хларапластаў і з'едзеных водарасляў смаўжы не пераварвае, а ўбудоўвае свае ткані, каб яны забяспечвалі яго энергіяй, калі свеціць сонца. Гэта значыць, літаральна галава смаўжня на сонечных батарэях. Такі вось радыкальны дэтокс. Толькі замест дындраў і таксінаў ты пазбаўляешся ад уласнага цела. І пакуль расце новае, ператвараешся ў кветачку на фотасінтэзе. Такая яшчарка, які адкідае хвост, нават і не снілась. Дарэчы, пра яшчаркі паразіты існуе так даўно, што былі нават у дыназаўраў. Напрыклад, вось гэта 200-метровая блыха юрскага перыяда, якая жыла ў дыназаўраў у пёрах. Да і сёння мы ведаем, што ў многіх дыназаўрах былі пёры. Да і наогул я распавяду пра гэта яшчэ ў 2014 годзе, калі далер каштаваў 3-5 рублёў, а я ўвесь час насіў цесныя футболкі і вялікія навошта кепкі. Як жа гэта было даўно. А паразіты з'явіліся яшчэ раней. А калі? Мы не ведаем. Але ведаем як мінімум 223 выпадкі, калі вольныя і кежавыя жывёлы ператвараліся ў паразітаў. Настолькі гэта выгадна так, што паразіты хутчэй за ўсё старыя як само жыццё. Але ім сапраўды не траплялись такі жывёлы, як мы. Бо нам не трэба адкідаць цела ці абмахвацца хвастом. У нас ёсць медыцына, так? Але ў адрозненне ад вірусаў і бактэрый супраць паразітаў амаль няма вакцын. Проста таму, што іх адуль не прымусіш размнажацца ў кубку Петры. На такое не ведуцца. Ім падаваць жывога гаспадара. Вакцын амаль няма, але ёсць лекі. І некаторыя з іх такія страшна, што вы наўрад ці захочаце вводзіць у іх себя без крайняй неабходнасці. Гэта трыпансомы. Гэта кружкі выклікаюць сонную хваробу, якія акрамя дрымотнасці выклікае ліхаманку, каму, а затым смерць. А лечыць даводзіцца аэрсаболам. Гэты прэпарат па больш часу складаецца з мыш'яку, растворанага ў прапіленгліколю. Па сутнасці гэта антыфрыз з мыш'яком. Он такі з'едлівы, што можа растварыць трубкі для кропельніц. А ось калі ён прасочваецца з вены вонкі, он ператварае плоть у хварытую масу. Гэта як кроў чужога. Так і цячэ яна па вашых венах. А такога лечэння памрэ кожныя 20%. Але без лечэння памрэ амаль кожны. Так што гэта меншае з попелю. А сонныя хваробы пакутаюць дзесяткі тысяч чалавек на планеце.